Першыя ў гэтым навучальным годзе канікулы восеньскія прадоўжацца не як звычайна 8 дзён, а цэлых 10, з 29 кастрычніка па 7 лістапада ўключна. Сёлета з улікам пераносу выхаднога на панядзелак 6 кастрычніка, перададзень свята кастрычніцкай рэвалюцыі, у гэтым асеннім сезоне школьнікі змогуць адпачыць 2 дадатковыя дні. Другая чвэрць пачнецца з серады, 8 лістапада, і працягнецца да 23 снежня. Пасля гэтага вучні змогуць атрымліваць асалоду ад навагодняй атмасферы цэлых 15 дзён. Зімовыя канікулы прадоўжацца з 24 снежня па 7 студзеня. Пасля гэтага наступіць самая доўгая чвэрць у навучальным годзе, трэцяя. Яна прадоўжыцца прыкладна 2,5 месяцы, з 8 студзеня па 23 сакавіка. Нагадаем, што ў Беларусі існуе такое паняцце, як дадатковыя канікулы. Яны створаны для навучэнцаў першых, другіх класаў. У 2023-2024 навучальным годзе яны прадоўжацца 7 дзён з 19 па 25 лютага. І апошнія канікулы вясеннія працягнуцца 8 дзён з 24 па 31 сакавіка. Чацвёртая чвэрць закране роўна 2 апошнія месяцы вясны з 1 красавіка па 31 мая.